Знаходкі абломкаў, а часам і цэлага старажытнага посуду з ганчарнымі знакамі даўно ўжо не з'яўляюцца археалагічнай рэдкасцю. Але вось гаршчкі з клеймамі ў выглядзе трызубца сустракаюцца значна радзей. На тэрыторыі старажытнага Гомля выяўлены ўсяго толькі адзін такі посуд. І менавіта гэты гаршчок выстаўлены на міні-выставе аднаго прадмету. Ну, во-первых, потому что этот горшок не закончен в своем изготовлении, то есть не до конца обожжен. Это говорит о том, что он местного производства. И, кроме того, он деформирован. Но вместо того, чтобы его разбить, его почему-то положили аккуратненько. Может быть, даже из-за того, что на нем изображен вот этот знак. Традыцыя выкарыстання таўра ў выглядзе двухзубца і трызубца як фамільнага знаку старажытна-рускіх князёў сягае далёка, у часы хазараў. Першыя згадкі пра знакі старажытна-рускіх князёў ёсць у аповесці мінулых гадоў, а гэта 947 год. Не дзіва, што менавіта гэтак абазначаны гаршчок выстаўлены на выставе аднога прадмету. Міні-выстава «Прадмет месяца» будзе дзеяць рэгулярна, а новыя аб'екты будуць з'яўляцца на пачатку кожнага месяцу у палацы Румянцевых Паскевічаў у Гомлі, нагадаю.